Якімі недарэчнасцямі адзначыўся першы дзень лукашэнкаўскага сходу? Што вядома пра чарговую гібель маладога афіцэра? І чаму затрымалі дачку былога кандыдата ў прэзідэнты? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Хрып Лукашэнкі, сон прапагандыста тура і паказуха. У Мінску пачаўся чарговы усебеларускі народны сход. Любое падобнае мерапрыемства звычайна адзначаецца мноствам недарэчных сітуацый і мемаў, і чарговы айчынны аналаг з'езду КПСС не стаў выключэннем. Яшчэ да яго пачатку па тэлеграм-каналах дзяржаўных СМІ і прадпрыемстваў стаў распаўсюджвацца пафасны кліп з удзелам праўладных спевакоў. Дэлегатаў УНС пачалі звозіць у Мінск яшчэ зацемна, а да палаца Рэспублікі аўтобусы сталі прыбываць за 3 гадзіны да мерапрыемства. Кожнаму з удзельнікаў уручылі набор падарункаў, у які ўвайшлі брэндавы партфель, асадка, нататнік, закон аб УНС, праекты вайсковай дактрыны і канцэпцыі нацыянальнай бяспекі. Але на гэты раз атрымалася даволі сціпла, бо раней дэлегатам дарылі кухонныя камбайны, мікрахвалёўкі, гадзіннікі і планшеты. Пасля апошняга рэферэндуму усебеларускі народны сход атрымаў надзвычайныя палітычныя магчымасці, але далёка не ўсе удзельнікі былі ў курсе, якія канкрэтна. Вось, напрыклад, што расказала пра мерапрыемства новаспешаная героиня Беларуси Марина Василевская. Это, я считаю, что такой огромный глобальный орган управления нашего народа, на решение нашего народа, что судьбоносные решения, которые будут приняты сегодня, должны быть обязательно реализованы. И мы, как люди, должны каждый со своей стороны предпринять какие-то действия для того, чтобы это воплотилось в жизнь. Сам жа сход пачаўся з гадзіннай прамовы Лукашэнкі, якую 14 разоў перарывалі авацыямі. Ягоны голас зноў быў хрыплым, а таксама прыкметна адчувалася яго задышка. Сегодня в Беларуси поистине исторический день. Думаю, кто этого не понял, поймут со временем. Выступ Лукашэнкі быў вытрыманы ў агрэсіўным тоне і дасталася там абсалютна ўсім. Захад і ЗША распальваюць войны, фінансуюць тэрарыстычныя структуры і ўвогуле хацелі зладзіць дзяржаўны пераварот у Беларусі. Краіны Балтыі коцяцца ўніз, а Польшча і Фінляндыя здрадзілі і супрацоўнічаюць з фашыстамі, не кажучы ўжо пра Украіну, пра якую Лукашенко выказваўся выключна ў зняважлівым тоне. Хваліў жа ён толькі Кітай, Расію і сваю палітыку. Давайте честно признаем. Мы никогда еще так не жили. Хорошо, как сейчас. Але прамове Лукашэнкі далі рады далёка не ўсе прысутныя. У трансляцыю трапілі кадры, на якіх прапагандыст АНТ Ігар Тур ледзь змагаецца са сном. Цікава, што раней ён крытыкаваў чыноўнікаў, якія кімараць на нарадах, бо іх даводзіцца пасля выразаць на мантажы. А вось хто актыўна слухаў, дык гэта работнікі розных дзяржаўных арганізацый. У інтэрнэце зноў з'явіліся відэа і фота, як бюджэтнікі паказушна глядзяць трансляцыю замест працы. Вось, напрыклад, гомельскі завод «Ліцяй нармалей». Пасля прамовы, у якой Лукашенко нахвальваў сам сябе, оды яму пачалі спяваць іншыя чыноўнікі. Спачатку пад дыфірамбы яго высунулі на пасаду старшыні схода, а пасля выступоўцы па чарзе сталі выходзіць да мікрафона і пераконваць, што ніхто іншы не здольны ўзваліць на сябе такую цяжкую ношу. Я в реальном времени видела, как в 90-е под руководством президента нашу страну, нашу отрасль и переработку мы поднимали с колен. Благодаря правильному курсу, который определял тогда президент, его стратегическим решениям мы стали развитыми и сильными. Теперь мы полностью обеспечиваем продовольственную безопасность нашей страны. У выніку іншых кандыдатур, акрамя Лукашэнкі, просто не знайшлося, а сам ён ад такой нечаканай прапановы адмовіцца просто не змог. Но я это делаю на будущее. Когда не будет меня, не будет этого коммуняки, сидящего слева. И, может быть, на пенсии будет наш первый космонавт. Не знаю, где ты будешь, Наталья Ивановна. Но после нас будете вы, большинство, и будут наши дети. И они не должны быть безмолвными.
На пасаду намесника Лукашэнкі ва УНС прапанавалі ягонага памочніка Александра Косінца. 64-гадовы чыноўнік 10годдзямі знаходзіцца ў абойме ўлады, а за сваю палітычную кар'еру ён займаў розныя пасады, ад рэктара Віцебскага медуніверсітэта да кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі. І цяпер яму знайшлося новае месца. Спасибо, Александр Николаевич. Самоотвод, он всегда говорил: я солдат. Александр Ильич, ну это процедурно мы так должны, по регламенту. Мы с тобой в советские времена уже обожглись без процедур, поэтому лучше по процедуре. Стала вядома пра трагічную гібель маладога афіцэра. Арганізацыя былых сілавікоў «Байпол» паведаміла, што падчас вучэнняў на Буслясноўскім палігоне пад Баранавічамі загінуў 25гадовы старшы лейтенант Сергей Талатыннік. Гэты малады афіцэр быў камандзірам батарэі брыгады, якая дыслакуецца ў Слоніме. І на гэты момант разглядаюцца дзве версіі таго, што адбылося: самагубства ці неасцярожнае абыходжанне са зброяй. Затрымалі дачку палітзняволенага экс-кандыдата ў прэзідэнты Беларусі Рыгора Кастусёва. Тэлеграм-канал сілавікоў апублікаваў відэа пра затрыманне выкладчыцы магілёўскай аўташколы. Па інфармацыі медыазоны гаворка ідзе пра Кацярыну Кастусёву, дачку зняволенага лідара партыі БНФ Рыгора Кастусёва. На камеру дзяўчыну прымусілі сказаць, што яна дапамагала праваабарончаму цэнтру «Вясна» і рэгістравалася ў боце плана «Перамога». Але у чым канкрэтна абвінавачваюць Кастусёву і што з ёй цяпер, пакуль невядома. Тут нагадаем, што яе бацьку ў верасні 22 года асудзілі на 10 гадоў калоніі. 67гадовы палітык за кратамі пакутуе на анкалогію. У Польшчы аўтобус з беларускімі турыстамі трапіў у аварыю. Сёння раніцай пад горадам Седальцы пасажырскі ман, у якім было 14 пасажыраў, з'ехаў у кювет і ўрэзаўся ў дрэва. У выніку ДТЗ 7 беларусаў шпіталізавалі з лёгкімі траўмамі. Астатніх пасажыраў перасадзілі ў іншы аўтобус. Цяпер высвятляюцца абставіны здарэння. У Турцыі на пляжы памёр пажылы беларус. Трагедыя здарылася ў аўторак днём на пляжы Клеапатры ў горадзе Аланья. Адпачывальнікі звярнулі ўвагу, што мужчына доўгі час ляжыць на пяску без руху. Яны і выклікалі медыкаў, якія па прыбыцці канстатавалі смерць мужчыны. Турэцкія СМІ паведамілі, што памерлы 76гадовы грамадзянін Беларусі. Цела мужчыны адправілі на судмедэкспертызу. Па факце смерці праводзіцца расследаванне. Па беларускіх школах ездзяць удзельнікі расійскага шавінісцкага аўтапрабегу. Праваабаронцы заўважылі, што па Віцебшчыне гастралююць кіраўнікі аўтамабільнага малітоўнага шэсця за Русь святую. Гэтыя персанажы гадамі возяць па гарадах Расіі іконы і копіі святога крыжа, а таксама агітуюць за Пуціна і падтрымліваюць вайну ва ўкраіне. Цяпер жа яны дабраліся і да Беларусі. Вядома, што ў некаторых гарадах, у прыватнасці ў Сяне, на сустрэчы з гастралёрамі заганяюць школьнікаў старэйшых класаў. У гэтым актыўна бяруць удзел кіраўнікі навучальных устаноў. Лукашэнкаўцы працягваюць гандляваць адціснутай маёмасцю асуджаных за палітыку. 23 красавіка прадалі кватэру на вуліцы Тухачэўскага ў Мінску, якая належала асуджанаму на 7 гадоў юрысту праваабарончага цэнтра «Вясна» Уладзіміру Лапковічу. У таргах узялі ўдзел 3 чалавекі. У выніку нерухомасць прадалі за 145 000 рублёў, а гэта крыху менш за 45 000 даляраў. Раней жа беларускія ўлады аналагічным чынам паступілі з канфіскаванымі кватэрамі Валерыя Цапкалы і Сергея Тихановскага. У Беларусі распрацоўваюць лазерную зброю. Прынамсі, так сцвярджаюць у беларускім генштабе. Сёння ў Мінску прайшла выстава навуковых дасягненняў беларускага ваенпрама, і намеснік начальніка генштаба па навуковай працы Віктор Тумар пахваліўся айчыннымі ноу-хау. Ён расказаў, што Беларусь арыентуецца на стварэнне выключна сваёй зброі і ўжо з'яўляецца адным з лідараў у вытворчасці сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Таксама, па словах высокапастаўленага вайскоўца, у краіне маюцца распрацоўкі лазернай зброі, а ваенпрам імкнецца да стварэння відаў узбраення, якія заснаваныя на новых фізічных прынцыпах. Беларускія ўлады таксама прыдумалі, як паказваць беларусам чэмпіянат Еўропы па футболе. Яны проста будуць красці трансляцыі. Міністэрства інфармацыі унесла Саюз еўрапейскіх футбольных асацыяцый у спіс праваўладальнікаў, чый кантэнт можна распаўсюджваць у Беларусі без згоды. І фармальна ведамства ўзаконіла паказ беларускімі каналамі пірацкіх трансляцый футбольных матчаў. У першую чаргу гэта тычыцца чэмпіянату Еўропы, які пройдзе ў чэрвені і ліпені. Раней у Беларусі ўжо паказвалі спартыўныя
актыўныя спаборніцтвы без дазволу праваўладальніка. Канал «Беларусь-5» трансляваў тэнісныя матчы Вікторыі Азаренка і Арыны Сабаленка, а таксама матчы чэмпіянату свету па пляжным футболе. Законна белтэлерадыёкампанія гэтага рабіць не можа, бо знаходзіцца пад санкцыямі. У Гродні знялі мемарыяльную шыльду ў гонар паўстання Тадэвуша Касцюшкі, якая вісела ў цэнтральнага ўваходу ў новы замак на працягу 30 гадоў. Тая шыльда прысвячалася падзеям паўстання 1794 года пад кіраўніцтвам Тадэвуша Касцюшкі. Тады ў замку працавала паўстанцкая парадкавая камісія і бываў там сам нацыянальны герой Беларусі. Сённяшнія ўлады актыўна ваююць з ім і з памяццю пра яго і яго дзейнасць, таму шыльда проста знікла. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.